Працяглая камандзіроўка Лукашэнкі. Што гэта? Эвакуацыя з Беларусі, калі ў Беларусі пачнецца варушняк? Праблемы ў Лукашэнкі са здароўем, нейкая пільная аперацыя, ці ўвогуле нічога такога? Прычына, хутчэй за ўсё, празаічная. У Расіі праблемы. Украінцы гатовыя ізаляваць Крым. Паліўны крызіс унутры Расіі. Ужо украінцы б'юць па Маскве, Масква распораз пылае. Крытычная сітуацыя. На выпадак такой сітуацыі расейцы разлічваюць на ядзерную карту. В гэты момант ім патрэбны беларускі плацдарм. Яны хочуць канфлікта на беларуска-украінскай мяжы, каб увесці паўторна свае кантынгенты ў Беларусь і ў нейкі момант крытычны ударыць ядзернай зброяй у Беларусі, а Крэмлю белых пальчатках. Это даўняя стратэгія. І менавіта таму Лукашэнку зараз выклікаюць у Маскву, доўга будуць перамаўляцца, вырашаць, ламаць яго, каб ён быў згодны вось на гэты сцэнар.